На фотаздымках удзельнікаў паўстання 1863 году мы часта бачым паўстанцаў і спачуваючую публіку, апранутых у кунтушы, жупаны з шабляй-карабэлай ці ядвабным пасам. Прадстаўнікі моладзі, часам нават паненкі у канфедэратках. Такая сабе эклектыка ў модзе. Адкуль гэта ўсё? Вопратка была адзнакай свядомай патрыятычнай пазіцыі. У найбольш цяжкія часы, у канцы 18 стагоддзя, падчас паўстання 1830-31 гадоў, падчас паўстання 1863 старыя формы адзення вярталіся, бо за імі хаваліся часы славы і моцы, часы Рэчы Паспалітай. Мяне завуць Васіль Калач. Тут мы размаўляем пра шляхецкую культуру ў розных яе аспектах. А сёння пагаворым пра шляхецкую вопратку. Стары добры сармацкі стыль. На мяжы 16-17 стагоддзяў у мастацтве Рэчы Паспалітай склаўся тып параднага партрэта. Часам ва ўвесь рост сармацкі партрэт. Іх найчасцей пісалі для фамільных галерэяў: Радзівілаў, Сапегаў, Патоцкіх, Пацаў, Тышкевічаў і гэтак далей. Акцэнт быў на шык, блеск і дзяржаўныя заслугі героя з дадаткам гербаў і дэвізаў. Дзякуючы гэтым партрэтам мы ведаем да дробязяў пра касцюм эліты ўсёй нашай краіны ў 16-18 стагоддзях. Але адкуль узяўся гэты стыль? Ад часоў Баторыя да нас прыйшла мода на ўсходні стыль адзення. Арыенталізм, орыент, усход. Спачатку проста мода, пазней трывалая азнака прыналежнасці да шляхты. Золата, шоўк, аксаміт, дарагія футры. Усё гэта ўразіла нават турэцкага султана, які ў 1621 годзе пасля Хоцінскай бітвы прымаў дыпламатаў Рэчы Паспалітай. Для жыхароў заходняй Еўропы сармацкі касцюм нашых паноў таксама атаясамляўся з усходам. Калі сарматызм, як ідэалогія, быў адсылам да антычнасці, то чыста візуальна ўсё нагадвала хутчэй выгляд туркаў альбо татараў. Паголеная галава, даўгі чуб, вусы, расшыты кунтуш, старажытныя сарматы, як-ніяк усходні народ. Да ўсяго іншага туркі гістарычныя ворагі Рэчы Паспалітай, але ворагі, да якіх ты маеш павагу. Перамагчы такога ворага – гонар, таму і быць падобным да яго ані разу не сорамна. Гэта, дарэчы, не адзінкавы такі гістарычны феномен пераймання знешнасці суперніка. Самае простае – мода на каўказскія буркі і кінжалы ў царскай расійскай арміі, бо ваявалі з горцамі. Элементы арабскага строю і тыя ж фескі ў французаў, бо тыя ваявалі ў паўночнай Афрыцы. Карацей, у гісторыі так бывала неаднойчы. Элементы сармацкай вопраткі збольшага турэцкія і вугорскія. Армяк, татарскае слова, гэта адзенне з поўсці вярблюда. Епанча, турэцкае слова, шырокі доўгі плашч з башлыком. Далама, чырвоны плашч турэцкіх янычараў. Ферась, верхняе адзенне накшталт халату. Нават звыклыя нам жупан, зіпун, шуба маюць арабскае паходжанне. Як пісаў гісторык Януш Тазбір, чым багацей шляхціц, тым больш ягоны убор нагадваў строй турэцкіх вельможаў і нават султана. У сярэдзіне 17 стагоддзя у нас стае папулярным кунтуш. Яго перанялі ў вугорцаў, а вугорцы з усходу. Гэта такі верхні каптан з адкіднымі рукавамі на плечнае адзенне. Рукавы маглі закідваць за плечы. Яны былі летнія, шаўковыя і зімовыя на футры. Дадамо сюды аксамітны жупан, доўгія нагавіцы, якія запраўляліся ў боты. Вось вам касцюм для ўсіх станаў шляхты і заможных месцічаў ажна да канца 18 стагоддзя. Абавязковы элемент шляхецкага касцюму і мужчынскага і жаночага – кашуля ці сарочка. З імпартнага або даматканага палатна, у залежнасці ад фінансавых магчымасцяў. Было і сваё якаснае.
У другой палове 18 стагоддзя у нас паўстае цэлы шэраг суконных мануфактураў фолюшаў. Нясвіж, Ружаны і гэтак далей. Дарэчы, адзін з раёнаў Гродна дагэтуль мае назоў фолюш. Так, гэта акурат праз суконныя мануфактуры таго часу. Ян Сабескі, напрыклад, заўжды хадзіў у кунтушы і жупане. Што ў палацы, што падчас бітвы пад Венай з туркамі, дарэчы, і нікога гэта не напружвала. Караль Радзівіл, той, які пані каханку, нават пад канец 18 стагоддзя, калі навокал панавала еўрапейская мода, падкрэслена апранаўся ў блакітны жупан ды кунтуш саламянага колеру. А паколькі хадзіў ён так у Альбе пад Нясвіжам, то касцюм называлі альбінскі. Улетку ж апранаў звыклы сялянскі строй і казаў, што у ім зручней, чым у французскім. Антаганістам сармацкаму быў акурат французскі строй. І гэта не з канца 18 стагоддзя. Гэтыя два стылі існавалі паралельна значна раней. Вось партрэт маладога князя Уладзіслава Дамініка Заслаўскага-Астрожскага, напісаны ў 1630-х гадах. Паглядзіце на гэтую раскошу акурат на часы мушкецёраў і кардынала Рышэлье. Даўгія валасы, калі не маеш, то насілі парык. Куртачка пурпуэн з завышанай таліяй, банты, карункі, шырокія рукавы, нагавіцы кюлоты, завужаныя да каленаў. І ўсё гэта вышытае шоўкам і залатой ніткай. Але пазней хіпстер вырас, нагуляўся, і вось ягоны ж партрэт ужо ў сармацкім традыцыйным стылі. Падобна і з Янушам Радзівілам. Вось ягоны партрэт з 1634 году. Даўгія валасы, карункі, пурпуэн, тое самае. Замест барады кусцік валасоў. Гэта акурат Рышэлье ўвёў такую моду. А вось тут ён ужо вялікі гетман літоўскі, апрануты па-свойму. Доўгі аксамітны жупан, падбітая чорным футрам чырвоная дэлія на плячах, падпярэзаны мягкім персідскім поясам, сафьянавыя боты з вострымі насамі, ды і сам твар па шляхецкаму звычаю, валасы высока падголеныя, толькі на макушцы традыцыйны чуб. Ніякай бародкі ўжо няма, замест яе доўгія вусы. Вось гэта, я разумею, свой чалавек. Карацей, сармацкі стыль – гэта не таму, што не маглі дазволіць сабе заходнюю шмотку. Наўпрост любілі сваё. І яшчэ цікавае. Сеймы Рэчы Паспалітай некалькі разоў рэгламентавалі, хто і што можа насіць. Пастановай 1620 году асобам нешляхецкага звання было забаронена насіць золата, срэбра, пярліны, каштоўныя футры, а таксама шаблі і рапіры. Дома, калі ласка, на вуліцы не. А чаму? Бо ты круты хлопец не тады, калі маеш грошы, а калі ты шляхціц. На што мы забыліся? Правільна, на слуцкія паясы. Шаўковыя паясы, персідскія ці кітайскія, былі абавязковым атрыбутам шляхецкай моды. У Рэч Паспалітую іх везлі з усходу праз Галічыну, заходнюю Украіну. Купцы, якія везлі галоўным чынам армяне, але таксама туркі і грэкі. Кошты былі проста шалёныя. Ад 4 до 500 залатых дукатаў. Гэта залатая жыла. Таму лагічна трэба рабіць у сябе, бліжэй. Спачатку ў Львове паўстае некалькі персіярняў, мануфактураў. Радзівілы таксама прасеклі фішку. Па даручэнні Мікалая Казіміра Рыбанькі майстры Йосіф Барсук, Тамаш Хаецкі і Ян Гадоўскі едуць на вучобу ў Станіслаў, сёння Івана-Франкоўск. Не толькі там вучацца, але прыводзяць з сабой персідскія, кітайскія і стамбульскія станкі. І галоўнае, запрашаюць майстра Яна Маджарскага. Ён армянін, таму прозвішча ў арыгінале Маджэранц. Так у палове 18 стагоддзя ў Слуцку, які належыць Радзівілам, паўстае персіярня. Ян Маджарскі, згодна кантракту, павінен быў рабіць пасы з квятамі, манаграмамі, золатам, срэбрам, шоўкам паводле пададзенага абрысу. Ды вучыць рабоце персідскай іншых майстроў. Чым то і заняўся.
Пра род маджарскіх, дарэчы, нядаўна выйшла кніга. Пры нагодзе пацікаўцеся. Слуцкія паясы былі простыя, з шаўковых нітак. Паўлітыя, да шоўку дадаваліся залатыя і срэбныя ніткі для арнаментаў. Ну і літыя, то бок цяжкія. Золата ішло паверх шаўковай асновы. Найбольш дарагія мелі ў сабе да 2 фунтаў, а гэта амаль кілаграм золата. Звычайна паясы былі двухбаковыя. З аднаго боку светлы, з іншага цёмны. Даўжыня вагалася ад 2 до 5 метраў. Калі паясы зношваліся, бывала, іх ніхто не выкідаў. Нават фрагменты маглі ахвяраваць як устаўкі да святарскіх арнатаў. Настолькі каштоўная была рэч. Лішне казаць, што слуцкі пояс стаў сімвалам залатых часоў нашай гісторыі. Тут вам і слуцкія ткачыхі Богдановича, хоць ткалі ў рэальнасці мужыкі. І сам арнамент, які выкарыстоўваўся, дзе ён толькі не выкарыстоўваўся. Нават у аздобе ліхтароў пасляваеннага Менску. Карацей, гэта шык і наш нацыянальны брэнд. І тут, напрыканцы, вы можаце цалкам справядліва спытаць: ну, а дзе пра жаночую вопратку? Пра жанчын, панове, пані і паненкі, у нас будзе асобная серыя. Дачакайцеся, калі ласка. На сёння ўсё. За лайкі, падпіскі, данаты, чалом б'ю. Пра тое, што вам асабіста цікава было б пачуць у наступных выпусках, пішыце ў каментарах. Гонар і годнасць!